красиво. Это не я. Я еще так химичить не умею. Это чароўная табакерка. Цмок, ох і цудоўная табакерка. Незвычайную казку на беларускай мове для юных гледачоў прадставяць на малой сцэне Гродзенскага абласнога драматычнага тэатра. Для наших деток граем казку на родной беларускай мове. Я лічу, мы лічым усе, што гэта вельмі важна для захавання і перадачы нацыянальных каштоўнасцей. Асноўная думка, якую закладывае ў казку «Цмок, ох і цудоўная табакерка» сучасны драматург Янка Хаткевіч, гэта не сілай, а розумам павінен жыць чалавек. У аснове сюжэта прыгоды хлопца Янкі, які разам з чараўніком і катом адправіўся ратаваць прынцэсу ад страшнага цмока. На шляху ён сустрэне шмат цікавых герояў і пройдзе не адно выпрабаванне на дабрыню і кемлівасць. Янка асабістым прыкладам даказвае, што той, хто спачувае чужой бядзе, абавязкова знойдзе шлях да мэты. Нават калі пад рукой ёсць толькі чароўная дудачка і табакерка. Я играю Янку, главного персонажа, который в процессе сказки идет спасать царевну, которую в полон схватил Цмок. На самом деле сложно, потому что, я прям не скажу, что я такой же осилок. Может быть, физически чуть-чуть похож, но так... Я, может, не настолько смелый, как он. И это, скорее всего, так. Но благодаря этому, переступая себя, растешь над собой. Прэм'ера спектакля запланавана на 31 мая, напярэдадні Дня абароны дзяцей.